ласку і вашы ахвяраванні. Няхай пан Бог аддзячыць. Вы слухаеце Радыё Марыя. Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Сёння чарговы эфір Кодекса кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, канонікам, канцлерам Куры Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Хвала Христу, ксяндз Дмітрый. Хвала навекі, шчыра ўсіх вітаю. Ну, а мы пачнем, напэўна, з адказаў на пытанні, якіх у нас... Так, іх зусім няшмат, але штосьці ёсць. Значыць, пытанне гучала так, ад нашага пастаяннага слухача. Я, зачитаю так, як было. Есть вопрос на КП. Нельзя отказать человеку в причастии без видимых причин. А если человек исповедался священнику, но тот по какой-то причине не мог отпустить грехи, а потом стал к этому же священнику в очередь на причастие, может ли священник отказать ему? Ось такое пытанне. Я так разумею, датычыць тайны споведзі, выглядае, што так. І таго, як сам святар павінен захоўваць яе такім чынам. Конечно, у гэтай сітуацыі тут адказ адназначны. Святар не можа адмовіць удзяленне святой камуніі. Да, то есть, нягледзячы на тое, што святар ведае са споведзі, што па нейкіх прычынах ён не ўдзяліў адпушчэння граху, калі ён гэта выявіць праз канкрэтны знак не удзялення святой камуніі, то гэта будзе здрада таемніцы споведзі. Вось таму у гэтай сітуацыі, на жаль, той чалавек, які такім чынам паступае, ён на сябе зацягвае яшчэ адзін грэх, святататства называецца. Але святар не можа ні ў якім выпадку, то есть таемніца споведзі з'яўляецца абсалютнай. Святар не можа нейкім чынам даць паказаць, што ён, гэты чалавек, не можа прыступіць да святой камуніі. Хіба што ёсць нейкія яўныя рэчы, пра якія ўсе ведаюць. Напрыклад, датычыць публічнага граху, гэта тады ўжо павінна быць нейкае альбо аб'яўленае пакаранне гэтаму чалавеку. Фармальна аб'яўленае праз біскупа, праз ардынарый альбо праз касцёльны суд. Публічна? Публічна. Толькі гэта бывае вельмі рэдка. Асабліва каб свецкай асобе гэтага ўдзялі такога пакарання, то гэта бывае вельмі рэдка. Ясна. У звычайнай сітуацыі, якія часцей за ўсё, паўтаруся, здараюцца, так чалавек не можа атрымаць адпушчэнне граху, нягледзячы на гэта ідзе да святой камуніі. На жаль, святар нічога не можа там зрабіць. Добра, цяпер пытанне ад мяне. Возьмем аналагічную сітуацыю, калі толькі пры якой не было споведзі. Што тады? Гэта значыць проста у касцёле нейкі чалавек ідзе да камуніі, ці можа святар яму не ўдзяліць? Можа. Таму што адразу бачна, што гэта чалавек, напрыклад, нічога супольнага з касцёлам не мае. Мы кажам так, што сакрамент наогул удзяляецца каму, да? Хто да гэтага падрыхтаваны, хто адпаведным чынам просіць і каму права гэтага не забараняе. Да, то есть гэта 3 канкрэтныя ўмовы для ўдзялення любога сакраменту. Калі, напрыклад, святар бачыць, што ў касцёл заходзіць чалавек, які, скажам так, ідзе да святой камуніі, таму што ўсе ідуць, гэтага заўсёды бачна. Ён не зусім разумее, што на імшы адбываецца, не зусім разумее, чаго ён сюды прыйшоў. Зашоў, можа яму добра пасядзець тут, ці цяпер горача, у касцеле халадок, памаліцца, і чагосьці ўсе ідуць, штосьці даюць. Я пайду на гэта, да? І нават калі такому чалавеку кажа цела Хрыста, ён не ведае, што адказаць. І тады ўжо святара ўзнікае пытанне. Ці чалавек наогул хрысціянін, ці каталік, ці быў у споведзі. І такія пытанні святар мае права задаць абсалютна. Наконт ясна, але, у прынцыпе, тут праблема была выключна ў тайне споведзі. Так, там было, калі канкрэтна было пытанне, то есть калі святар спавядаў чалавека, да, і чалавек адышоўшы ад канфесіянала, усе людзі, бачылі, это ўжо іншая справа, да, то есть я са споведзі ведаю, што гэты чалавек не можа прыступіць да святой камуніі. Ён ідзе. З гэтым я нічога не магу зрабіць. Наконт тайны споведзі нам дасылаюць шмат пытанняў, і мне зараз прыгадваецца тое, што мне задавалі, можа быць, яно не было зададзена тут. Тайна споведзі, яна распаўсюджваецца на працэс з якога моманту? Гэта першае пытанне.
грубо кажучы, з таго, як святар паблагаславіў чалавека перад споведдзю, ці калі чалавек лічыць, што ён пачаў споведь? З любога моманту больш, напрыклад, ёсць некаторыя такія рэчы, якія кажуць пры аказіі споведзі, альбо то есть калі чалавек вырашыў пайсці да споведзі, скажем так, грубо кажучы, ужо стаў на калені, зрабіў знак крыжа, ўжо пачалася цэлебрацыя святого сакраменту. Да, то есть поэтому уже ўсё, што там адбываецца, абавязывае святара, як таямніца споведзі. І адпаведна да якога моманту? Ну, для адпушчэння грахоў. А калі адпушчэння няма? Ну, значит, тады калі благаслаўленне пенітэнта альбо пацалунак стулы, як часта у нас робіцца. Але нейкі канкрэтны знак заканчэння споведзі. Але ў прынцыпе, нягледзячы на тое, што адпушчэння не было, споведь усё адно сапраўдна. Ну, сапраўдна, не, значит, як не было адпушчэння грахоў, то і споведзі няма. Не, я маю на ўвазе сапраўдна не ў значэнні сакраментальным, а ў значэнні юрыдычным такім, што адбыўся той акт, тайну якога трэба захоўваць. Ну, і тайну якога трэба захоўваць, напэўна, так, таму што гэта можа не была споведзь, гэта можа была штосьці з аказіі споведзі, у прычыне споведзі. Чалавек можа хацеў паспавядацца, але яго то есть трэба адрозніваць две сітуацыі. Чалавек спавядаецца і атрымоўвае адпушчэнне грахоў. Это могут быть разные ситуации. Да? Адзінай дарогай, канон гаворыць так, адзінай дарогай паяднання чалавека з Богом з'яўляецца індывідуальная споведь плюс адпушчэнне грахоў, форма адпушчэння грахоў. Калі чагосьці з гэтага няма, то няма паяднання чалавека з Богом. То, што мы называем споведдзю, але можа быць нейкая размова, але ў любым выпадку тое, што адбываецца ў канфесіянале, да, паміж пенітэнтам і святаром, з боку святара гэта абавязана, скажем, акутана абсалютнай таямніцай. Ясна. І што рабіць тады, калі чалавек замест споведзі ў канфесіянале робіць нейкія іншыя акты, ён пра штосьці распавядае. Ну, вось возьмем такі класічны прыклад з кінематографа. Напэўна, многія глядзелі фільм, такі ірландскі «Галгофа» называецца, у галоўнай ролі Брэндан Глісон, па-мойму, яго імя. Вельмі цікавы драматычны фільм, усім рэкамендую. І вось там увесь сюжэт, спойлерыць не буду, але скажу, вакол чаго ён круціцца, бо з гэтага фільм адкрываецца. Да святара ў канфесіянал прыходзіць чалавек і пачынае распавядаць яму, як у яго было цяжкае жыццё, як яго пакрыўдзілі прадстаўнікі духавенства і ўвогуле ўсё іншае, як яго пакрыўдзіла, і паведамляе гэтаму святару, што ён яго заб'е роўна праз тыдзень. Вось. І далей, значыць, ён нікому пра гэта не распавядае, нібыта кансультуецца з біскупам так, што вось калі пагроза на споведзі ідуць, ці можна разгалошваць. Там у іх з біскупам адбываецца дыскусія, але ўсё ж такі гэта кінематограф, яго яўна, можа быць, кананісты кансультавалі, дарэчы, але яўна не здымалі. Вось такая сітуацыя ў рэальным жыцці. Падпадае пад паняцце тайны споведзі ці не? Ну, ўсё падпадае пад тайну споведзі. Вот святар, конечно, не можа і калі будзе ведаць, ну то мы ўжо займемся трохі казуістыкай такой. Ну, фільм знялі, як бачыце. Фільм знялі, так. Ну, па сутнасці святар што можа зрабіць? Ён можа, напрыклад, праз тыдзень, не ведаю, кудысьці з'ехаць, ну, груба кажучы. То есть фармальна это не будзе парушэннем тайны споведзі, ну, сядзе ў цягнік і паедзе кудысьці. Ну, вот такое можа выхад з сітуацыі. Там мне зараз цяпер што ў галаву прыходзіць. Мне яшчэ пыталі аналагічнае, калі ты спавядаеш некага чалавека датычнага рынку нерухомасці, каштоўных папер ці яшчэ чагосьці, і даведваешся ад яго падчас споведзі, што штосьці адбудзецца. Ну, ці, напрыклад, ён арганізоўвае баксёрскія матчы і кажа, што вось зграшыў, буду арганізоўваць дагаварны матч у суботу. Ці можна на такі матч паставіць? Ці гэта будзе парушэннем тайны споведзі для святара? Ну, напэўна, это не будзе маральным учынкам для святара. Добра. Але ўсё ж такі... Наконт тайны споведзі, ну... Бо ёсць розныя меркаванні. Я ведаю, што ёсць розныя меркаванні, поэтому я маўчу. Вось, таму што аналагічная сітуацыя, калі за крыстыянін спавядаецца пробашч, падкрадае стацы грошы. Што пробашч рабіць? Звольніць яго не можа, ну, за споведзі ведае. Ну, нічога не рабіць. А як давяраць чалавеку, як жыць цяпер? Ну, так, спакойна жыць, справаць і ганараваць гэта. Бо проста пытанне тайны споведзі, яно часам стаіць вельмі радыкальна. Некаторыя людзі нават кажуць, што гісторыя на розных там катэхезах, лекцыях з оперы, вось,
адзін чалавек спавядаўся ў тым-то і тым-то, па якіх абсалютна немагчыма ідэнтыфікаваць асобу, некаторыя лічаць, што нават яны з'яўляюцца матэрыяй для парушэння тайны споведзі. Ну, заўсёды, напэўна, заўсёды трэба быць вельмі асцярожным. Святары пра гэта ведаюць з выкарыстаннем прыкладаў. Адзін чалавек на споведзі сказаў штосьці. Да? То есть трэба быць абсалютна ўпэўненым, што гэта было дзесьці вельмі далёка, што ніхто з прысутных у касцёле тут не, скажем так, на сябе эту сітуацыю не спраекціруе. Так? Канешне, чалавек, святар можа ведаць, што гэта адбылося там калісьці даўно ў Польшчы ці ў Амерыцы, а хтось тут перажыў аналагічную сітуацыю. Даказаць чалавеку, што я не вас меў на ўвазе, ну, гэта будзе вельмі цяжка. Хаця у новай рэдакцыі 6-й кнігі ёсць так званая прэзумпцыя невінаватасці. Там канкрэтна ніхто не можа быць лічыць вінаватым, пакуль не будзе даказана адваротнае. То есть, па сутнасці, тут трэба даказваць будзе пенітэнту, што святар здрадзіў таемніцу споведзі, а не наадварот. Тым не менш, гэтая справа споведзі вельмі делікатная. Да? Хто што гаворыць. Ну, ведаеце, бо чалавек адкрывае сваю душу. Вось, і споведзі ў кожнага выглядаюць вельмі па-рознаму. Вось, і таму, скажем так, ну, грабсці ўсіх пад адзін грэбень, грубо кажучы, так альбо інакш, ну, я бы не стал, это сапраўды. Поэтому тут вось заўсёды святароў патрэбны дары Духа Святога, і таму, хто споведаецца пенітэнту, это патрэбна. Вось, ну, бо, напэўна, у кожнага свая манера споведацца, да. Святары кажуць, па некаторых уже ведаем на памяць, што будуць казаць той або іншы чалавек на споведзях. Ну, усё бывае, напэўна, некаторых ведае, што будуць казаць, да, некаторых грахі на працягу гадоў паўтараюцца. Ну, так ёсць, такое жыццё. Вось, але разам з тым, ну, як бы, таемніца споведзі, я не думаю, што часцей за ўсё гэта пытанне датычыць сітуацыі, што мяне хтосьці заб'е, альбо будзе датычыць рынка каштоўных папераў. Не. Это, калі такія сітуацыі ёсць, то адзін на много мільёнаў. У большасці сітуацый датычыць канкрэтна жыццёвая сітуацыя, што чалавек у чымсьці прызнаўся і баіцца, і для многіх гэта бое, што святар штосьці падумае, ці святар штосьці камусьці скажа. Часцей за некія, перапрошую, эпізоды з прыватнага жыцця, гэта часцей за ўсё. Ну так, але ж не толькі. І тут я таксама чуў адзін раз пытанне, ці можна за епісімію чалавеку, які спавядаецца ў здзяйсненні некага сур'ёзнага злачынства грамадска небяспечнага, які-небудзь тэракт, забойства, ці можна за епісімію даць такому чалавеку патрабаванне здацца уладам? Ну, скажем так, не толькі будзе эпідемія, то есть называць направленне шкоды. Да, то есть, па сутнасці, чалавек, калі гэта магчыма, да, тут уже маралісты павінны ўваходзіць у гэта ўсё, у эту сітуацыю. Вось, калі гэта магчыма, чалавек сапраўды раскаецца ў забойстве, не ведаю, тэрарыстычным акце, у чымсьці вельмі вялікім, павінен здацца. А інакш не адпускаюць? Ці могуць не адпусціць? Ну, тут сітуацыя з сакраменту споведзі заўсёды так, што спачатку грэх адпускаецца, спачатку считаецца формула адпушчэння грахоў, пасля ідзе направленне выпраўлення. Да, то есть пасля ўжо чалавек малітву чытае, стараецца направіць тое, што зрабіў, гэтак далей. А калі ён... Адзіная сітуацыя, калі спачатку павінна быць узята направленне крыўды, гэта калі пенітэнт абвінавачвае несправядлівасць святара ў граху супраць 6-й, ну, да скланення да граху супраць 6-й запаведзі з сабой самім, альбо так. Да? То есть, калі хтосьці прыходзіць у гэтым спавядаецца, што я там фальшыва вінавачу святара, то есть спаведніка у гэтым, то есть спаведнік не можа бараніцца у гэтай сітуацыі. Вось, поэтому адзіная сітуацыя, калі спачатку трэба пайсці адклікаць гэтае абвінавачванне фальшывае, пасля будзе адпушчэнне грахоў. Ва ўсіх астатніх сітуацыях спачатку ідзе формула адпушчэння грахоў, а пасля выканання прызначанай пакуты. Ну, 6-я запаведь гэта, канешне, наша ўсё, але возьмем практычную сітуацыю. Проста наконт гэтай пакуты ёсць розныя меркаванні. Не ведаю, наколькі ад кананічнага права, гэта можа быць больш сакраменталогія, але ў прынцыпе кананісты павінны ведаць. Я чуў такую тэорыю, што в прынцыпе вось гэта пакута не мае значэння да споведзі непасрэднага. Груба кажучы, калі ты не выканаў грахі, ўсё адно табе былі адпушчаныя. Ну,
скажем так, нідзе не написано, вяртаюсь да першай кнігі, калі мы ўжо пра каноністаў кажам, да? Мы кажам заўсёды, што ёсць 10 такі канон вельмі прыгожы. Вось гаворыць, што несапраўдным з'яўляюцца толькі тыя акты, якія дзе пра гэта сказана канкрэтна, да? То есть, напрыклад, калі кажам пра кананічную форму сужэнства, пра якую мы дыскутавалі мінулым разам, што хтосьці вельмі моцна абурыўся з таго, што за нейкага недахопу кананічнай формы сужэнства можа быць несапраўдна, але так яно ёсць, таму што канон кажа, для сапраўднасці сужэнства павінна быць заключана перад ардынарыя месца альбо пробашчам, альбо святаровым д'яканам, дэлегаваным адным з іх і так далей. То есть там для сапраўднасці. Што датычыць выканання прызначанай пакуты, кодэкс нідзе не кажа, што это павінна быць для сапраўднасці. То есть павінен чалавек направіць крэўду, а як не зробіць, то што? Ну, грубо кажучы, можна паспавядацца, што я замініраваў дзіцячы садок, так. І табе кажуць, што я адпускаю, ідзі тэлефаную тэрмінова за пакуту ў паліцыю і кажы, каб там выехалі, усіх эвакуавалі і здавайся, а ты такі пайшоў кудысьці далёка і памёр там праз гадзіну ад інсульта. І ўсё, трапіў у рай? Это уже пан Бог рашае, куды вы. Не, ну але так вось чыста... Я не ведаю, куды чалавек. Не, ніхто не ведае, там ведаем іх толькі пра Юду і пра разбойніка. Пра Юду таксама не ведаем. Пра Юду ўсё ж такі ведаем. Я не думаю. Ну, бо існавала прэфацыя, да. Ну ладно, это доўгая гісторыя. У літургічных тэкстах увесь час згадвалася тое, што Юда пракляты. Ну, гэта даволі сур'ёзныя падставы. Хаця так, папа Францішак, ён выказвае сумневы ў тым, што Юда пракляты. Мусім сказаць для слухачоў, што такая думка таксама ёсць. Але, ну так, чыста, калі падыходзіць механістычна да сакраменту, то вось яно так, што грахі адпушчаны гэтаму чалавеку, калі ён шчыра пашкадаваў. А выпраўленне ці не выпраўленне шкоды, гэта ўжо ў чысце, што называецца. Ну да, будзе так. Цікава. Троху пра споведь пагаварылі, вельмі цікава. Яшчэ вы казалі, калі адказвалі на пытанне пра ўдзяленне і неўдзяленне святой камуніі, наконт таго, што там чалавек можа маўчаць як рыба і не адказваць аман. А гэта, ў прынцыпе, прапісана ва ўводзінах? Не то, што не казаць аман. Просто я казаў, можа, трошкі ў такім іншым кантэксце. Святар заўсёды бачыць, ці чалавек мае дачыненне да касцёла ці не. Ну, бываюць, бо асабліва ў вялікіх гарадах у Мінску, да, часта на вячэрнюю святую мішу, не толькі на вячэрнюю, заходзь нейкі чалавечак, сядь ціхонечка ў заднюю лавачку, ну, можа там глядзіць на абразы, слухай музыку, усё не ведае, нікалі знак крыжа зрабіць не. Тады, калі трэба стаць на калені, ён сядае, калі трэба сесці, ён становіцца на калені, так вот у лаўцы, ну, то есть нічога не адказвае, знак крыжа не робіць. То есть заўсёды понятно, што это чалавека не ідзе гаворка аб тым, каго выгнаць з касцёла. Вось, ну, але бачна, чалавек, можа, шукае Бога, можа, нейкія свае перажыванні мае, бо тут не можа быць суддзямі. Але калі чалавек такі ідзе да святой камуніі, да, ну, адразу святара ўзнікае пытанне, ці ён гатовы, да, то есть умова ўдзялення сакраментаў, просьба і быць гатовым да іх прыгатавання. Это звычайна, калі кажаш цела Хрыста, і чалавек не ведае, што з тым рабіць далей. Ёсць розныя рэакцыі. Хтосьці пачынае святую камунію цалаваць, хтосьці патэну цалаваць, хтосьці там, ну, по-рознаму на гэта рэагуюць, і тады бачна, што чалавек, ну, хутчэй за ўсё не ведае, дзе знаходзіцца. І тут, конечно, без всялякай злосці, без нічога, вось святар, ну, мае абавязак запытацца, ці вы былі ў споведзі. І часцей за ўсё, а што это такое, не знаю, дзе, што, давайте пасля імшы святой паразмаўляем. І часамі вельмі файныя размовы з тымі людзьмі атрымоўваюцца. Ён бы зашоў, ён не ведаў, мае права чалавек не ведаць. Вось поэтому тут, кажу, нічога дрэннага не бачу. Але, ў прынцыпе, само вось гэта слова аман, яно не з'яўляецца абавязковай умовай для атрымання камуніі. Не, уж так не. Гэта прапісана ва ўводзінах да імшала? Ну, так, напісана, што вернік адказвае аман, так. Ясна. Цікава. Але напісана, што для сапраўднасці прыняцця камуні павінен казаць аман. Окей. Добра, дзякую шчыра. Ну, напэўна, ўсё разабралі ўжо з усіх бакоў тайну споведзі, некаторыя умовы для прыняцця святой камуніі. Так. Пакаранне? Вяртаемся да пакарання. Апошняе пакаранне, якое мы абмяркоўвалі да таго выпуску, дзе размаўлялі пра розныя там шлюбы мінулага
По-моему, гэта былі цэнзуры. Так, это были цензуры. Нагадаю, что у касцёле пакарання яшчэ з таго моманту астатняга выйшла другая новая рэдакцыя шостай Мы про кнігі. гэта казалі. Вы яе ўжо прачыталі лепей, напэўна. Ну, шчыра кажучы, часу особо не было Ну, ладно. у гэтых часах чытаць. Вось. Ну, але тое, што заўважу, можа, пра гэта трошкі скажу. Хаця яшчэ кажу, это недакладна ўсё, бо канкрэтных канон па каноне яшчэ не ператлумачыў. Вось. Але тым не менш, да? Структура кнігі засталася такая самая. Там, скажу, большасцю увялі тыя пакаранні, якія вось дадаваліся на працягу гэтых 35 гадоў рознымі папскімі дакументамі. Ну і плюс там ёсць таксама некаторыя, скажем так, пакаранні напрыклад, для светскіх людзей, якія займаюць касцёльныя пасады, напрыклад, таго, чаго не было ў мінулай рэдакцыі шостай кнігі і так далей. Але самі пакаранні застаюцца такімі самымі. Да? То есть это пакаранне ёсць лята сентэнцыя, пакаранне фрэнда сентэнцыя, то есть па так званаму раней вынесену судовым рашэнні, альбо таксама пакаранне, якое датычыць ўжо канкрэтна правядзення судовага працэсу. Дык вось пакаранні таксама дзеляцца на пакаранні адкупленчыя, так званыя, цэнзуры, альбо пакаранні экспіяцыйныя. Да? То есть, калі чалавек, скажем так, адкупленчы, то есть робіць штось для таго, каб направіць шкоду, якая здзейснена праз гэтае злачынства. І дык вось пра цэнзуры мы ўжо казалі, асноўна тэкст-камуніка, інтэрдыкт і суспенза. Прычым суспенза выкарыстоўваецца толькі для асобаў духоўных. І зараз скажем такія, якія могуць быць іншыя пакаранні, так званае адкупленчыя пакаранні, якія могуць уздзейнічаць на вінаватага пастаянна або на акрэслены ці неакрэслены тэрмін, апрача тых, што можа устанаўліваць закон, гэта наступна, якія могуць быць пакаранні. Забарона або прадпісанне пражываць на вызначаным месцы або тэрыторыі. Да, то есть ёсць нейкая забарона для таго, каб чалавеку можа быць пакаранне такое забараніць пражываць на тэрыторыі ў нейкім горадзе. Да? Альбо, напрыклад, ёсць пакаранне наадварот, наказ пражываць у нейкім кляштары часцей за ўсё, да? То есть, кажуць, саслалі в манастыр кагосьці. Да? То есть ён як пакаранне мае, напрыклад, год, 2, 3, 5, не ведаю, полгода пражываць у пэўным месцы. Гэта таксама пакаранне, только пакаранне адкупленчае. Калі мы казалі цэнзуры, яны самі па сабе яны бестэрміновыя, то есть яны абавязваюць чалавека таго моманту, пакуль чалавек не раскаецца. Вось то гэтыя пакаранні могуць быць як бестэрміновымі, так і тэрміновымі. Да? То есть камусьці можна забараніць, напрыклад, на год з'яўляцца ў Мінску. Ну, вот такое пакаранне. За штосьці. То есть біскуп так вырашыў для паляпшэння сітуацыі. Да? Што можа быць яшчэ такім пакараннем? Гэта пазбаўленне улады, пасады, абавязкаў, паўнамоцтваў, прывілеяў, дазволаў, ласкаў, тытул, адзнакі, нават толькі ганаровыя. Таксама натуральная рэч. За штосьці святара можна, напрыклад, пазбавіць права нашэння сутаны з чырвонымі гузікамі, напрыклад. З чырвонымі? Так, напрыклад. Это як? Па-рознаму можа быць. Не, я маю на ўвазе, дзе гэта чырвоныя гузікі? На сутане. У каго? Ёсць такія капітулы, ёсць розныя капітулы ў свеце. Ёсць прывілеі, калі паглядзім польскія, напрыклад, намінаты, ёсць прывілеі нашэння ракеты, манталеты, прывілеі нашэння сутаны там з такімі гузікамі, з іншымі гузікамі. Это значыць, фіолетавая гэта не універсальная? Не, абсолютно не універсальная. Поэтому розныя капітулы могуць мець свае строі, поэтому это ўсё вельмі. Дарэчы, ці можна забараніць насіць, напрыклад, духоўнае адзенне? Можна таксама, можа быць пакаранне. Звычайна яно звязана ўжо тады з забаронай таксама цэлебраваць сакраменты. Бо калі ўсё ж такі святар цэлебруе нейкія сакраменты, то глупа яго пазбаўляць насіць духоўнае адзенне. А пакаранне можа быць, напрыклад, святар забаронены ў служэнні, да? Напрыклад, ён мае забарону публічнай цэлебрацыі святых імшаў. І тады можа быць таксама дадзена пакаранне забарону ўжывання духоўнага строю. Спакойна. Гэта залежыць ад сітуацыі. Далей, забарона карыстання тым, аб чым гаварылі, то есть забарона карыстання правамі, абавязкамі, гэтых далей, альбо зноў-такі ў вызначаным месцы, альбо па-за вызначаным месцам. Так, грубо кажучы, камусьці можа забараніць насіць тую самую сутану з чырвонымі гузікамі на тэрыторыі горада Мінска. Зноў-такі з-за чагосьці, штосьці сталася, што такое пакаранне ардынары выдаецца
чымсьці карысным. Напрыклад, пасля што можа быць яшчэ перавод на іншую пасаду ў якасці пакарання. Таксама такое можа быць, то есть не толькі пераводіць чалавек на іншую пасаду, як, скажем, павышэнне, можа быць паніжэнне, то, што мы называем, да? І можа быць і найбольш такое цяжкае для духоўнай асобы, гэта пазбаўленне духоўнага стану. Это пакаранне зноў-такі з'яўляецца сталым. Вось, і тут яно ўжо, скажем, не залежыць ад пасля, скажем так, жадання паправіцца гэтага чалавека, ну, бо за пэўныя злачынствы вельмі цяжкія, на жаль, у касцёле ёсць гэтае пакаранне. Яно ўжо беспаваротнае, то есть калі пазбавілі духоўнага стану. Часамі можа быць вельмі рэдка какая-нибудь клаўзура далучана да прысуду, што праз 20, не знаю, па 30 гадоў можна міласціва прасіць святого айца, каб ён дазволіў нанова цэлебраваць святыя сакрамэнты, але цяпер гэта амаль не робіцца. Ага. Гэта так званае пакаранне адкупленчае. Далей, забарона пражывання на вызначаным месцы або тэрыторыі можа распаўсюджвацца як на духоўных, так і на манаскіх асобаў. Прадпісанне пражывання ў вызначаным месцы датычыць дэцызіяльных духоўных, а таксама манаскіх асобаў у межах іх канстытуцыі. Аб чым тут ідзе гаворка? Да? То есть забараніць камусьці пражываць дзесьці можна. Да, напрыклад, забарону нейкаму там святару дэцызіяльную пражываць у горадзе Мінску. Альбо забароніць нейкаму монаху, члену інстытута монаскага інстытута пражываць тым жа гораду Мінску, няма праблем. Але, скажем так, як пакаранне прызначыць месца пражывання ў іншым месцы, тут ужо могуць быць пытанні, асабліва з манаскімі асобамі. Да? То есть, напрыклад, калі не ведаю, высылаюць якога-небудзь монаха, які правініўся, груба кажучы, ну, монаха ордэна X, каб нікаго не выкарыстоўваць, паслаюць у горад Y, і ў гэтым горадзе Y няма дома гэтай манаскай супольнасці. Ну, можа быць, так няма. Да? І правда абмяжоўвае ардынарыю ў гэтым, потому што манаская асоба ўсё ж такі застаючыся манаскай асобай, яна павінна, ну, нават будучы пакаранай, жыць усё ж такі разам сваімі сабратамі. Да, там могуць і там, не ведаю, меншыя пайкі даваць, там ці штосьці іншым чынам караць як-небудзь. Але калі там манаская асоба, яна не павінна жыць па-за домам. Нават як пакаранне. Ці можна ў якасці пакарання пазбавіць манаскага статусу? Можна. Про гэта будзем казаць таксама. Так? Адзін з пакаранняў это ёсць. Там ёсць некаторыя чыны аўтаматычна пазбаўляюць, за некаторыя можа быць пазбаўлены. Это абсолютно такая ситуация. Не кажу, что нормальная, але права гэта дазваляе. Таксама ўсе гэтыя пазбаўленні, забароны ніколі не распаўсюджваецца на ўладу, якая не падлягае ўладзе настаяцеля, які накладае пакаранне. Ну, абсолютно нормально, да? Калі, напрыклад, хтосьці, нейкі святар мае прывілей апостальскай сталіцы для чагосьці, да, то местны біскуп не можа гэта прывілей пазбавіць. Это не той ранг. А таксама, калі, напрыклад, манаская асоба мае прывілей ад дэцызіяльнага біскупа, не ведаю, зноў-такі насіць нейкія знакі на духоўным строі, вось, свой настаяцель не можа гэтага забараніць, бо гэта не яго кампетэнцыя. Натуральна, да? То есть я магу зрабіць толькі тое, забараніць толькі тое, калі я з'яўляюся ардынарыем, да? Толькі што падлягае маёй уладзе, падлягае маёй кампетэнцыі. Далей, што яшчэ? Ніколі нельга пазбавіць улады пасвячэння, але можа толькі забараніць яе ажыццяўляць, яе ўсё або некаторыя яе акты. Нельга таксама пазбавіць акадэмічных ступеняў. Такая заўвага ёсць, да, што як пакаранне нельга чалавека пазбавіць акадэмічных ступеняў. Ну, але гэта тычыць толькі ж тых ступеней, якія сам касцёл выдае. Ну, конечно, так гаворка ідзе аб касцёльных ступенях, але тым не менш, да, такі ступеняў пазбавіць нельга. Вот. І нельга пазбавіць улады пасвячэння. Да, ёсць. Тут трэба разумець, што ёсць некалькі відаў, скажем так, абмежавання служэння, калі кажам. Да? То есть святар можа быць то, што ў усходняй традыцыі называецца забаронена ў служэнні. Наш аналог у пэўным сэнсе это так званая суспенса. Да? То есть, калі святару забараняецца выкананне ўсіх або некаторых актаў улады пасвячэння, але можа быць пазбаўленне духоўнага стану. То есть, калі это ўжо стан беспаваротны,
за найбольш цяжкія злачынствы, калі чалавек ужо не можа, святар ужо не можа выконваць акты ўлады і пасвячэння. Вось гэта, што датычыць саміх пакаранняў, так званых адкупленчых. Але яшчэ ёсць такія рэчы, як прафілактычныя пакаранні і таксама пакаянне. Таксама пэўныя віды пакаранняў, то есть кажа, для прафілактыкі. Полезна у некаторых рэчах абмежаваць. Што кодэкс пра гэта гаворыць? Ардынарый мест асабіста або праз іншую асобу можа напомніць таго, хто мае намер здзейсніць злачынства, таксама таго, на каго пасля правядзення даследавання падае сур'ёзнае падазрэнства ў здзейсненні злачынства. Груба кажучы, сабраць чалавека разам, паразмаўляць і сказаць: браце, тое, што ты зрабіў, або тое, што ты хочаш зрабіць, так рабіць нельга. А як жа прэзумпцыя невінаватасці? Ну вось, поэтому ёсць нейкае уступнае даследаванне заўсёды ёсць, калі мы пра гэта будзем казаць, можа яшчэ, да? То есть калі ёсць заўсёды нейкае падазрэнне, фумус деликти, так званае, да? То есть ёсць падазрэнне тым, што злачынства можа быць здзейснена або здзейсняецца, вось, то заўсёды ардынарый павінен правесці такое уступнае даследаванне, то есть наколькі гэта ўсё рэальна, наколькі ўсё гэта можа быць здзейснена. І поэтому і калі ёсць нейкае, скажем так, праўдападабенства, што той альбо іншы святар мог здзейсніць гэта злачынства, ну перадусім біскуп павінен з ім паразмаўляць. Так ці так, не ці не, альбо рабіў, не рабіў і гэтак далей. Таго, паводзін якога выклікаюць скандалы, паважна парушаюць публічны парадак, таксама можна напомніць чынам адпаведным з адпаведнасці дадзеным формулу або акта. Да? То есть заўсёды, калі ёсць нейкая непрыемная сітуацыя, заўсёды ёсць такі таксама від пакарання, як размова, перадусім размова. Найбольш за ўсё мы казалі, будзем казаць, што такое пакаранне, як экскамуніку, як цэнзуру, нельга накласці без папярэдняга вот гэтага брацкага напаміну з боку ардынарыя. А то есть гэта справа таксама вельмі важна. І пакаянне. Да, таксама з'яўляецца адна з формаў пакарання. Пакаянне, якое можа быць накладзена ў знешніх межах, прадстаўляе сабой абавязацельства здзейсніць якую-небудзь рэлігійную, пабожную або міласэрную справу. Да, это якраз епісем'я пасля споведзі. Ці гэта іншае? Гэта трошкі іншае, бо мы кажам менавіта пра пакаянне, якое датычыць здзяйснення злачынства. Да, то есть, калі, напрыклад, не ведаю, святар, не ведаю, не хочу злачынства прыдумаць для святароў, вось, напрыклад, не ведаю, нават калі святар, скажем так, груба парушыў закон у сферы дзяржаўнага права, часта стасуецца эта норма, як часта, у нас, дзякуй Богу, святары не часта падпадаюць пад такое грамадскае пакаранне, тым не менш, да, напрыклад, перапрашаю, вось, святар у нецвярозым стане ехаў на машыне кагосьці там, дзякуй Богу, не забіў, але нейкі выпадак зрабіў, да? Вось, понятно, што будзе пакараны па нормах дзяржаўнага права, але таксама і нейкае такое пакаранне павінна быць па нормах касцёльнага права. Тут ужо біскуп вырашае, да, напрыклад, можа быць это пакаянне, якія-небудзь пабожныя рэкалекцыі ў доме, да, альбо наадварот, не ведаю, скласці ахвяру, што, кстати, што ў новым кодексе ёсць такія карныя санкцыі, менавіта грашовыя, таго, чаго не было раней. Ось, калі, грубо кажучы, штрафы ёсць у новай рэдакцыі кодекса, якой раней не было. Вот. То есть, штосьці такое. Ясно, да? То есть, бачым, што ёсць розныя формы пакарання ў касцёле, вось, і можа не ўсе яны звязаны з такім канкрэтна преступленне наказання, да? То есть канкрэтна злачынства, канкрэтна вельмі сур'ёзнае пакаранне. Паўтаруся, у касцёле, каб быць пакараным, трэба вельмі пастарацца. Да, бо вельмі часта такое, скажем, пакаранне як ужо астатняя частка, да? То есть як тое, што сапраўды з'яўляецца такім неабходным. Да? І далей, што якім чынам адбываецца накладанне пакаранняў.
Гаворка ідзе так: ардынарый толькі тады павінен паклапаціцца правядзенне судовай або адміністрацыйнай працэдуры для накладання або аб'яўлення пакарання, калі ён упэўніцца, што ані праз брацкі напамін, ані праз напамін або праз іншыя сродкі пастырскай апекі не можа быць напраўлены скандал, адноўлена справядлівасць альбо выпраўлены вінаваты. Да, то есть першая рэч заўсёды пры накладанні пакарання гэта размова, яшчэ раз паўтаруся. І калі ўжо нічога з размовы не ўдасца зрабіць, тады біскуп павінен вырашыць, ардынарый павінен вырашыць, якім чынам будзе праводзіцца працэс. Альбо гэта будзе працэс перад біскупам, які закончыцца нейкім дэкрэтам, альбо гэта будзе працэс судовы, які закончыцца адміністрацыйнай або пакаральнай справай. Гэта такія ёсць магчымасці. Далей, калі справядлівыя прычыны перашкаджаюць правядзенню судовага працэса, то пакаранне можа быць аб'яўлена або накладзена пазасудовым дэкрэтам. Прафілактычнае пакаранне і пакаянне могуць накладацца дэкрэтам у любым выпадку. Да, бачым, гэта зноў-такі залежыць ад меры пакарання. Натуральна, што калі пакараннем за нейкі чын будзе там выслаць святара, правініўшыся на рэкалекцыі, груба кажучы, ніхто не будзе судовыя працэсы праводзіць. Да? Хутчэй за ўсё это будзе пазасудовы дэкрэт біскупа, дамовіцца на рэкалекцыі, паехаць на рэкалекцыі і такім чынам направіць тую крыўду, якую чалавек здзейсніў. Але дэкрэтам не могуць накладацца або аб'яўляцца сталыя пакаранні, а таксама тыя пакаранні, якія згодна з законам, прадпісаннем забараняецца накладаць дэкрэтам. Да? Перадусім, это, канешне, самае цяжкае пакаранне пазбаўлення духоўнага стану. Не экскамуніка нават? Не. Экскамуніка, яна настолькі, простае, можа, недобрае слова. Экскамуніка і наогул усе гэтыя пакаранні, усе цэнзуры, яны настолькі, перапрашаю слова, файныя, што яны заўсёды толькі вінаваты просіць прабачэння, біскуп павінен іх адмяніць. Бо ён такі ёсць, бо чалавек ужо направіўся, ён просіць прабачэння, больш так не будзе. Але ўсё-такі злачынства, якіх такога раскаяння трошкі мала. І, напрыклад, адно з пакаранняў, мы ўжо казалі, з'яўляецца пазбаўленне духоўнага стану. А для таго, каб такое пакаранне накласці, дэкрэта ўжо мала. Натуральна, што біскуп не можа сваім дэкрэтам кагосьці выдаліць з духоўнага стану. Трэба правесці працэс. Трэба забраць сюда доказы, якія ёсць. Чым больш людзей праслухаць, тым лепш. Да? Павінны быць самаадпаведны прамотар справядлівасці, так? Альбо абаронца сужэнскай поведзі, калі это сужэнскі працэс ідзе. То есть, як і, скажем так, цывільным судзе, прокурор, адвакат, суддзя і толькі так, таму што пакаранне вельмі сур'ёзнае. Да? То есть, адно з самых цяжкіх, якія могуць быць у касцёле. Да? То есть, гэта павінна быць зразумела. Тое, што у законе, у прадпісанні гаворыцца аб суддзі у адносінах да накладання або аб'яўлення пакарання, трэба прымяняць таксама да настаяцеля, які пазасудовым дэкрэтам накладае або аб'яўляе пакарання. Тут даволі ўсё ясна. Натуральна, што калі манаскую асобу пачынае судзіць яе настаяцель, у настаяцеля ў гэтым выпадку паўнамоцтвы такія самыя, як паўнамоцтвы ў суддзі, калі працэс праводзіцца ў суддзе. І зноў-такі, калі законам о прадпісанні дае суддзе ўладу накладання або не накладання пакарання, то суддзя можа паводле уласнага сумлення паменшыць пакаранне або замяніць яго на пакаянне альбо нейкую прафілактычнае пакаранне. Натуральна, да? То есть, калі, напрыклад, скажем так, гаворка ідзе канкрэтна, да, што за нейкае злачынства ёсць экскамуніка ля сентэнцыя, напрыклад, здраду таямніцы споведзі, тут уже суддзя нічога не можа паменшыць. Дальше, калі даказана здрада таямніцы споведзі, то экскамуніка. А калі гаворка ідзе аб нейкім іншым злачынстве, напрыклад, фальшывае сведчанне ў касцёльным судзе. Да, там... Цікавае пытанне, нешта мне пайшло ў галаву. Да. А як даказаць адсутнасць здрады таямніцы споведзі, не парушыўшы таямніцу споведзі? Гэта пытанне вельмі цяжкае. Поэтому, што датычыцца нагул таямніцы споведзі, тут праблема ў тым, што святар, якога абвіняюць, абвінавачваюць, у гэтым ён не можа бараніцца. То есть трэба шукаць аргументы, якія будуць яўным доказам, што святар здрадзіў таямніцу споведзі. Як гэта зрабіць? Конечно, можна, але цяжка потом даказаць, напрыклад, што нейкую інфармацыю святар хто заяўляе, што ведае са споведзі. А он кажа, не са споведзі, адкуль?
на припинку автобусным пачуў. І трэба даказаць, што это было вылавіта са споведзі. Да? То есть, ну, как бы, такія рэчы гэта нелёгкія справы даказаць, таму што, ну, па-першае, бо чалавека, паўтаруся, можна абвінаваціць чым заўгодна у споведзі, да? І ён не можа бараніцца. Не можа сказаць, што гэта бабку спавядаў, она была пасля гэта, ўсё яна чула, а тая наогул вярнуўшыся стаяла і спецыяльна слухала. Ну, не можа святар гэта сказаць, да? Поэтому у такіх працэсах, як, не дай Божа, даходзіць да суда, то справа ў гэтай сакраментальнай пячаткі, она вельмі цяжкая. Сапраўды цяжкая пераступіць. Вот. Поэтому, вяртаючыся да нашага накладання пакаранняў, вот, нават калі закон выкарыстоўвае прадпісваючы словы, да, то есть павінна быць накласці пакаранне, суддзя ў касцёльным судзе можа зрабіць тое, што ў свецкім называецца адстрочка прыгавора, да, то есть па сутнасці ён можа зрабіць накласці пакаранне, але там, напрыклад, яно павінна быць выканана праз 2-3 гады, напрыклад, калі там вінаваты паправіцца або не направіцца, альбо што яшчэ зробіць, да, то есть это такая звычайная практыка, скажем, з рымскага права, якая прыйшла, якая распаўсюджана ў дзяржаўных судах, яна таксама ёсць у касцёльных. Да? Можна вот больш правільна было сказаць, спачатку яна была ў касцёльных судах, а пасля ўжо перайшла ў суды цывільныя, ну цяпер вяртаецца ў суды касцёльныя. Калі вінаваты не поўнасцю меў ужыванне розуму, бо здзейсніў злачынства з-за боязі, неабходнасці, страсці, або пад уплывам ап'янення або іншага псіхічнага разладу, то суддзя таксама можа ўстрымацца ад накладання якога-небудзь пакарання, калі палічыць, што можна больш паспяхова садзейнічаць выпраўленню вінаватага іншым чынам. Можа ўстрымацца ці абавязана ўстрымацца? Можа. А можа не ўстрымацца? А можа не ўстрымацца. Ось поэтому это... То есть мы бачым, што, яшчэ раз паўтаруся, што па сутнасці вельмі много такіх вот сітуацый, якія даюць суддзі пэўную свабоду. Да? І касцёл заўсёды, ну, не хоча скараць чалавека так ужо вельмі строга, як пра гэта, можа, кажуць іншыя дзяржаўныя суды. Ну, але тым не менш, калі злачынства ёсць, то павінна быць і пакаранне. Цэнзуру нельга накласці сапраўдным чынам, каму папярэдні вінаваты не будзе, хацеў б ні адзін раз не атрымаў кананічнае папярэджванне аб тым, што ён павінен спыніць трыванне, і пры гэтым яму быў прадстаўлены адпаведны час для пакаяння. А вось так оно вельмі важна, да? То есть цэнзуру нельга сапраўдным чынам накласці, да? То есть зноў-такі успамінаем канон 10, да? То есть калі сапраўды для таго, каб там суспенс альбо экскамуніка была сапраўдная, па меншай меры павінна быць адно кананічнае папярэджванне плюс магчымасць выправіцца. Час нейкі, магчымасць выправіцца. І ну, у кожнай сітуацыі бывае вельмі розным, но так сярэдні каля 3 месяцаў павінна быць дадзена святару, каб выправіцца пэўнае. Да, то есть зноў-такі бачым, нават калі цэнзурай пакараць не так проста. То есть, конечно, калі ты хочаш быць пакараным, будзеш пакараны. Але калі, ну, па памылцы штосьці зрабіў, усякае ў жыцці бывае, нават, ну, сталася, да? Тада сапраўды касцёл гэтага бароніць ім, і сапраўды гэта можна зрабіць, да? Калі пакаранне з'яўляецца невызначаным і закон не прадугледжвае іншага, то суддзя не павінен накладаць занадта цяжкія пакаранні, асабліва цэнзуры, хіба што гэтага патрабуе цяжкасць выпадку, сталае пакаранне суддзя не можа таксама накладаць. Зноў-такі, то есть это мы цяпер знаходзімся ў тых канонах, якія, ну так вось, паказваюць, што можа рабіць суддзя. І ўсе яны сводзяцца па сутнасці да аднаго. Да? Калі можна нейкім чынам паменшыць пакаранне для чалавека, вось то яно павінна быць паменшана. Дзякую. Сёння вельмі была прадуктыўная перадача. Ну, такая, так. Я слухаў вас вельмі уважліва. Гэта, канешне, спадзяюся, у будучыні мы дойдзем ужо да больш канкрэтных прыкладаў. Ці ў кодексе не прапісана? Ёсць, конечно, ёсць. Вось. У новай рэдактаршы цікавейшая ёсць. Ну, выдатна. Агульная сістэма, у прынцыпе, зразумела. Далей будзе вельмі цікава. Заставайцеся з кананічным правам і даслайце абавязкова вашыя пытанні. З Богом. З Богом. Моё серце здобыть.